Нявеста едзе ў белым строі, а гэта, нагадаю, колер смерці і жалобы для шмат якіх традыцыйных культураў. Выданніца пакінула дом бацькоў і свой род, і духі продкаў больш не абараняюць яе. Праз рытуал шлюбу яна будзе уключана ў род мужа, пяройдзе пад апеку іншых продкаў. Таму і трэ яе схаваць за полагам. Вось пасля рытуалу яна вернецца ў свет жывых і апране прыгожыя разнакаляровыя ўцікакі. Акрамя вазоў на кімано можна пабачыць сасну і кветкі хрызантэмы. І гэта ўсё пажаданне стойкасці і сілы асобы. Бо паходзяць гэтыя раслінныя сімвалы з велікалепнай чацвёркі. Сліва, што квітнее першай у кветкавым календары, часам яшчэ пад снегам, нічога не баіцца. Хрызантэма, што квітнее апошняй, ужо пад снегам. Ну і, канешне ж, сасна і бамбук, якія ўвогуле нічога не баяцца і не скідваюць лісця ніколі, вечна зялёныя. Ну, то і выступаюць разам ці паасобку, як пажаданне моцы характару ды стойкасці.